Учора прыехалі дзеці. І вось так зрабілі мне градкі, бугры. І вот я ўжо пасадзіла першыя ягадкі. Гэта лючыя. Вот першая вырасла ў баначцы воз, і вот робіць другі вусік. Я яго прышчыпнула. Вот будзе яшчэ побач тут рассажу. І вось гэтак далей буду садзіць. Бачыце? У бугры садзіць мілае дело. Ну, яны шыракаватыя зрабілі праходы. Можна было не па метру рабіць, а па 60 сантиметраў. Ну, у нас працуе трактор. Таму касілкі выкашваць вот паміж міжраддзе гэтае. Таму шыракавата, гэта лепей так. Не балее клубніка. Ну, справа ў тым, што зямлі шмат, ну вот так і даглядаць лягчэй. А тут вот адразу ўжо учора пасадзіла кабрылу. Таксама брала вусікі ў баначкі. Вось, і стаіць чык-навычык, як казала моя матуля. Бачыце? І ўжо цвіце. Вот. Кабрыла, рематантны сорт.